Прывітанне ўсім. Сёння у нас чарговы глыбокі аналіз у рамках DataZen AI подкаст. Гэта праект, які ствараецца і падтрымліваецца супольнасцю DataZen Community. І тэма нашага сённяшняга дэталёвага разобру гучыць адначасна інтрыгуючая і крыху трывожна. Вітаю. Так, тэма сапраўды яна такая вельмі надзённая. Яна гучыць так. Чаму большасць стартапаў терпяць няўдачу? І галоўныя урокі для кіраўнікоў праектаў. Сёння мы паспрабуем пагрузіцца ў гэты свет, дзе гіганцкія амбіцыі сутыкаюцца з такой суровай рэальнасцю. Гэта сапраўды патрабуе уважлівага разгляду, і важна адразу адзначыць, што гэты аналіз спецыяльна створаны менавіта для практыкаў. Інфармацыя будзе максімальна карыснай для кіраўнікоў праектаў, каардынатараў, дэлівері-менеджераў, і продукт-менеджераў таксама. Так, ніякай сухой акадэмічнай тэорыі сёння не будзе. Дакладна. Мы не будзем разбіраць радкі кода або матэматычныя мадэлі. Фокус зроблены выключна на рэальным вопыце індустрыі. На тым, як прымаюцца рашэнні і на памылках, якія рэальна каштуюць кампаніям мільёны. Вось, калі паглядзець на агульны інфармацыйны фон, складваецца ўражанне, што штучны інтэлект — это такі гарантованы шлях да поспеху. З кожнага праца гучаць навіны пра новыя мадэлі. Ага, гэта дакладна. Але у нашых матэрыялах для сённяшняга разбору ёсць лічбы, якія, яны малююць зусім іншую карціну. Што насамрэч адбываецца з інвестыцыямі на даны момент? Лічбы ствараюць вельмі кантрасную карціну. З аднаго боку, абсалютны бум. Толькі ў першым квартале 2025 года інвестыцыі ў ШИІ склалі ажно 57,9% ад усіх венчурных укладанняў у свеце. Вау! Больш за палову ўсіх грошай. Так, больш за палову – это проста каласальныя аб'ёмы сродкаў. Але з іншага боку, статыстыка выжывальнасці проста жорсткая. Каля 90% ШАІ стартапаў зачыняюцца ў першы ж год. 90%? Менавіта. А калі мы паглядзім на карпаратыўны сектар, то там 95% пілотных праектаў ніколі не даходзяць да стадіі рэальнага выкарыстання. Гэта значыць, што яны паміраюць проста на этапе прэзентацыі для кіраўніцтва? Так, на этапе тэставання або нейкага прототипа, і таму наша галоўная місія сёння разабрацца, чаму так адбываецца, і здабыць урокі, якія дапамогуць камандам не трапіць у гэтую статыстыку. Гэта неверагодны кантраст. Палова сусветных венчурных грошай ідзе туды, дзе 95% ініцыятыў нават не дажываюць да рэлізу. Давайте перайдзем адразу да прычын. У нататках першым пунктам значыцца адсутнасць рэальнай бізнес-праблемы. Няўжо все гэтыя сур'ёзныя людзі укараняюць тэхналогіі проста так? Як не дзіўна так. У індустрыі гэта атрымала назву сіндром бліскучага аб'екта. Кампаніі бачаць папулярны тренд і проста адчуваюць фізічную неабходнасць да яго далучыцца. То бок яны не шукаюць праблему, якую трэба вырашыць. Дакладна. Яны пачынаюць не з пытання, які боль нашага кліента мы павінны закрыць. Яны пытаюцца, куды б нам хутчэй прыкруціць штучны інтэлект. І ў выніку мы бачым сотні праектаў, які называюць абгорткамі, або wrappers. Абгорткі — гэта калі ўся тэхналогія кампаніі — гэта проста прыгожы інтэрфейс паверх чужога API, як у OpenAI або Cloud. Абсалютна. У іх няма ўласнай каштоўнасці. І тут узнікае з'ява, якую вельмі трапна назвалі шэрлакінг. Шэрлакінг. Цікавы тэрмін. Слухачам дакладна варта ведаць, што гэта такое. Гэтая сітуацыя, калі вялікая платформа бере і проста дадае функцыянал такога вось стартапа ў свой базавы прадукт. Прычом робіць гэта проста. Ой, это ж проста забойства бізнесу за адзін дзень. Менавіта. Можна ўявіць каманду, якая год распрацоўвала стартап для аналізу PDF-дакументаў. Яны знайшлі кліентаў. А на наступны дзень распрацоўшчыкі асноўнай мадэлі проста дадаюць кнопку «Загрузіць PDF» у свой чат. Всё. Дзесяткі стартапаў абгортак імгненна губляюць сэнс. Калі рашэнне не вырашае глыбокай праблемы, яно асуджана. Але, дапусцім, кампанія знайшла рэальны боль кліента. У них ёсць прадукт. Наступны бар'ер з нашых крыніц – гэта якасць даных. Правіла смецця на ўходзе, неўдача на выхадзе. О, так, гэта маё любімае. У кантэксце машыннага навучання гэтае правіла набывае проста катастрафічныя маштабы. Кіраўнікі часта прывыклі да класічнай распрацоўкі, дзе логіка пішацца рукамі, але мадэлі вучацца на гістарычных даных. А даных у кампаніях звычайна, мякка кажучы, не вельмі. Яны ў жудасным стане. Розныя фарматы, дублікаты, памылкі.
Выдаткі на ачыстку часта складаюць ад 25 до 40% усяго бюджэту праекта. До 40% просто на тое, каб прывесці табліцу ў парадак. Пра гэта дакладна мала хто думае на старце. І гэта прыводзіць да таго, што каля 30% праектаў генератыўнага ШАІ цалком спыняюцца менавіта з-за нізкай якасці даных. 30% гіне проста таму, што даныя брудныя. Кіраўніцтва, напэўна, чакае магіі, а атрымлівае галюцынацыі. Так, кіраўніцтва чакае, што мадэль сама ва ўсім разбярэцца, а яна пачынае упэўнена генераваць поўную лухту. Праекты даводзіцца згортваць, бо выкарыстоўваць гэта ў бізнесе проста небяспечна. Вось мы плавна падайшлі да праблемы нереалістычных чаканняў і кагнітыўнага разрыва. Топ-менеджеры наглядзеліся прэзентацыяў, патрабуюць цудаў, а ў тэхнічнай камандзе ні чыстых даных, ні дакладных патрабаванняў. Як звычайна рэагуюць інжынеры на такі ціск? Часцей за ўсё празмерным ускладненнем сістэмы. Інжынерам уласны гонар за сваю працу. Яны хочуць пабудаваць маштабныя, калі ад іх патрабуюць інавацый. Замест простага і таннага рашэння яны пачынаюць будаваць уласныя складаныя архітэктуры. Ну, у нататках ёсць проста ўражальны гістарычны прыклад пра кампанію, якая вырашыла стварыць уласную мадэль распазнавання маўлення для карпаратыўнага сленгу. Лічбы там выглядаюць дзіка. Гэта проста класіка інжынернай пыхі і адсутнасці бізнес-кантролю. Гэтая ананімная кампанія патраціла 18 месяцаў працы лепшых спецыялістаў, яны спалілі $4,2 мільёна на стварэнне ўласнай мадэлі. 4 мільёны? Так, а пасля аўдыту высветлілася, што выкарыстанне звычайнага камерцыйнага API, якое ўжо было на рынку, каштоўвала б ім усяго $220,000. Розніца амаль у $4 мільёна і 1,5 года згубленага часу. Проста нейкі жах. Та калі мадэль шукае інфармацыю ў базах даных кампаніі. Усе хочуць RAG, бо гэта гучыць крута і прэстыжна. А насамрэч ім гэта не трэба. Для многіх задач, дзе патрэбны адказы на абмяжованы спіс пытанняў, звычайнае да навучання файн-тюнінг было б у 10 разоў прасцейшым і ў 5 разоў таннейшым. Складнасць не гарантуе эфектыўнасць. Дарэчы, пра танна і даражэй. Давайце абмяркуем тое, што прымушвае фінансавых дырэктароў піць валер'янку. Выдаткі на інфраструктуру. У дакументах гэта называюць схаваным забойцам бюджэтаў. Чаму пра гэта забываюць? Таму, што ўсе фокусуюцца на этапе стварэння. Уявіце, што кампанія купляе элітную спартыўную машыну з гіганцкай зніжкай. Усе святкуюць, але потым выясняецца, што яна патрабуе авіяцыйнага паліва за вар'яцкія грошы. Кожны раз, калі заязджае на запраўку. Выдатная метафора. У свеце ШАІ гэтае паліва – гэта інферэнс. Працэс генерацыі адказаў мадэллю ў рэальным часе. Стартапы думаюць, аптымізуем выдаткі на серверы, потым, калі будзе шмат карыстальнікаў. А калі карыстальнікі з'яўляюцца, пачынаецца катастрофа. Аналітыка паказвае шакавальны факт. З-за высокага кошту вылічэнняў на GPU некаторыя кампаніі марнуюць $1,69 на кожны зароблены імі долар. Так, на кожны долар даходу яны губляюць амаль 70 центаў зверху. Парадокс, чым больш паспяховых продажаў, тым хутчэй кампанія ляціць у прорву банкрутства. Выдаткі маштабуюцца хутчэй за прыбытак. Але давайте уявім ідэальны свет. Кампанія знайшла праблему, ачысціла даныя, не ўскладняла архітэктуру і нават аптымізавала серверы. У нашых крыніцах застаецца яшчэ адзін крытычны бар'ер – адсутнасць прыняцця карыставальнікамі – user adoption. Гэта самы балючы момант. Здавалось бы, тэхналогія працуе, чаму людзі адмаўляюцца. Тут ёсць фенамен, які даследчыкі называюць парадоксам прадуктыўнасці. Гэта вельмі добра бачна на інструментах для напісання кода. Калі спытаць распрацоўшчыкаў, ці дапамагае ім ШАІ, што яны кажуць? Яны кажуць, што адчуваюць сябе на 20% больш хуткімі і прадуктыўнымі. Суб'ектыўна ім здаецца, што праца проста кіпіць. Але статыстыка аб'ектыўных вымеранняў з нашых крыніц паказвае адваротнае. Як інструмент, які генеруе код за секунды, можа запавольваць працэс? Рэальныя метрыкі паказваюць, што каманды, якія празмерна спадаюцца на генерацыю, працуюць у сярэднім на 19% павольней. Павольней? Гэта неверагодна. Таму што хуткі згенераваны код утрымлівае схаваныя лагічныя памылкі і ўразлівасці. Дасведчаным распрацоўшчыкам-сеньёрам даводзіцца траціць кучу часу на тэставанне і пераправерку гэтых блокаў. І ўзнікае з'ява 18-месячнай сцяны тэхнічнага доўгу.
18-месячная сцена. Гучыць як прысуд. Першыя паўгады кіраўніцтва задаволеныя, графікі ідуць уверх. А праз 1,5 года кодавая база становіцца настолькі заплутанай, што распрацоўка новых фіч проста спыняецца. Менавіта. Каманда пачынае працаваць толькі на выпраўленне памылак мінулага. Каб нашы слухачы не ўпалі ў дэпрэсію ад гэтай карціны, давайце перайдзем до практычных урокаў. Што ж кіраўнікам праектаў варта рабіць інакш? Мы ўжо казалі, пачынаць трэба з бізнес-праблемы. Так, боль карыстаўніка на першым месцы. А ШИИ – это толькі адзін з інструментаў. Калі праблему можна вырашыць простым скриптом, рабіце скрипт. А калі ўсё ж такі ШИИ патрэбны? Як праверыць ідзею без мільённых бюджэтаў на старце? Трэба валідаваць ідэі рана. Ёсць цудоўны падход-тэст «Чараўнік краіны Оз». Звучыць казачна. У чым сутнасць? Ідэя геніальна простая. Ствараецца інтэрфейс для кліента, напрыклад, акно чату. Кліент думае, што размаўляе з прасунутым ШИИ, але па той бок экрана сядзіць жывы чалавек, эксперт кампаніі, які хутка адказвае на пытанні рукамі. І гэта каштуе, паводле нашых даных, каля $1000 і займае пару тыдняў, а не мільёны і гады. Так, і каманда атрымлівае рэальныя доказы, ці патрэбны гэты функцыянал увогуле. Калі ніхто не карыстаецца чатам, то і распрацоўваць складную сістэму няма сэнсу. А калі ідэя пацверджана, наступная парада з крыніц. Выкарыстоўваць невялікія прататыпы, SLM, малыя моўныя мадэлі. Не варта адразу цягнуць гіганцкія мадэлі з сотнямі мільярдаў параметраў. Малыя мадэлі здольныя выконваць 80% тыповых бізнес-задач, сартаваць пошту, рабіць саммары дакументаў, іх можна запускаць лакальна і танна. І яшчэ адзін крытычны момент – вымяранне каштоўнасці. Нельга захапляцца тым, што код проста кампілюецца. Вымяраць трэба рэальны эканамічны эфект. Час абрацоўкі заявак, адток кліентаў. Згодна цалкам. І рабіць гэта з арыентацыяй на чалавека. ШИИ павінен натуральна ўбудоўвацца ў працэсы, а не прымушваць супрацоўнікаў адкрываць 5 новых вокон. Вось калі аналізаваць усе гэтыя рызыкі, яны ж даволі відавочыя. Узнікае пытанне, чаму тады вопытныя кіраўнікі працягваюць інвеставаць гіганцкія сумы без стратэгій? Гэта псіхалогія. Галоўны рухавік тут ФОМА – страх выпусціць магчымасць. Інвестары патрабуюць ШИИ. Калі ў справаджэнні няма слова «штучны інтэлект», акцыі могуць упасці. Рынак палічыць кампанію адсталай. То бок часам гэта проста маркетинг, шыльда на фасадзе. Так, з'явіўся нават тэрмін AI-washing, як greenwashing, толькі пра інавацыі. Карпарацыі могуць звальняць тысячы супрацоўнікаў з-за крызісу, але ў прэс-рэлізах заяўляюць, што гэты вынік паспяховай аўтаматызацыі пра ШИИ, выключна каб добра выглядаць для Уолл-стріт. У такім кантэксце часта звычайнае старое добрае рашэнне на аснове правіл працуе нашмат лепш і танней. Калі трэба правесці дакладныя разлікі або разаслаць апавяшчэнні, жорсткія правіла працуюць са 100% надзейнасцю і каштуюць капейкі ў параўнанні з генератыўнымі мадэлямі. У якіх яшчэ сферах камандам варта ўвогуле пазбегаць генератыўнага ШИИ на данным этапе? У любых задачах з высокай рызыкай, сістэмы бяспекі, ахова здароўя, фінансы, юрыспрудэнцыя. Калі ў працэсе няма абавязковай праверкі чалавекам падходу human in the loop, ад укаранення лепш адмовіцца, гэта проста небяспечна. Выдатныя правіла. Цяпер самы час перайсці да практычных крокаў. Як праектнаму менеджеру пачаць укараненне бяспечна? У нас ёсць выразны план з 5 пунктаў. Крок першы – дакладна вызначыць праблему і межы, зафіксаваць архітэктурнае абмежаванне. Гэтыя правілы кіравання або governance трэба стварыць да першага радка кода. Крок другі – тэставаць на невялікіх наборах даных. Не падключаць адразу ўсю базу ведаў кампаніі. Менавіта. Узяць выключна якасныя, вычышчаныя даныя і праверыць на малым маштабе, ці здольная мадэль наогул вырашаць задачу. Крок трэці – валідаваць вынікі. Не проста задаць боту 2 пытанні, а ўкараніць сістэмную шматступеньчатую праверку. Жывыя людзі павінны рэгулярна правяраць вынікі на факты і бяспеку перад выхадам у прадакшн. Толькі так можна лавіць галюцынацыі. Крок чацвёрты – маніторыць прадукцыйнасць. І не толькі аптайм сервероў. Трэба сачыць за коштам аднаго выкліку мадэлі і за метрыкай код-чорн, насколькі часта распрацоўшчыкі перапісваюць згенераваны код. Калі яна расце, інструмент толькі шкодзіць. І крок 5 – паляпшаць паступова. Ставіцца да ШИИ як да паскараляльніка, а не як да поўнай замены чалавека. Паступовае маштабаванне дазваляе кантраляваць рызыкі без стрэсу для ўсёй кампаніі.
Гэта быў магутны набор правіл. Наш глыбокі аналіз падходзіць да завяршэння. Вялікі дзякуй за такі падрабязны разбор. Гэта дакладна дапаможа спецыялістам пазбегнуць тых самых шматмільённых памылак. Каб замацаваць веды, аўдыторыі будзе вельмі карысна азнаёміцца з поўным артыкулам. Там ёсць усе лічбы і спасылкі на даследаванні. Адрас вельмі просты – datazen.top-podcast. Усе ссылкі таксама будуць у апісанні. І лепшай падтрымкай для супольнасці Даты.Зен будуць вашы рэакцыі. Націсніце на іконку сэрцы, каб пад артыклам, пакідайце каментары з уласнымі думкамі і абавязкова падпісвайцеся на падкаст. А перад фіналам адна правакацыйная думка для разважання. Даследчыкі часта называюць інструменты для кода арміі таланавітых джунёраў без нагляду. Вельмі трапна. І калі тэхналогія робіць нас хутчэйшымі на этапе стварэння, але патрабуе ўдвая больш часу на рэцэнзаванні сіламі сеньораў, чи справді мы паскараем працу? Чи проста пераносім эпіцэнтр праблемы з этапа напісання на этап праверкі? Гэта цудоўнае пытанне, над якім варта падумаць усім камандам перад укараненнем новых інструментаў. На гэтай ноце мы ставім кропку. Поспехаў у кіраванні праектамі, апірайцеся на лічбы і да новых сустрэч у эфіры.